У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма 7 дзён. Нічога лішняга, толькі галоўнае мы падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля, 11 снежня, у студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Віцебская вобласць і Ізраіль пашыраюць супрацоўніцтва. Часовая павераная ў справах Ізраіля ў Беларусі Ольга Слоў абмеркавала з кіраўніцтвам рэгіёну перспектывы ўзаемадзеяння. Сучасны комплекс для лячэння хвароб сэрца з'явіўся ў Віцебскім абласным кардыялагічным цэнтры. Абсталяванне палепшыць узровень дыягностыкі і магчымасці рэабілітацыі. 5 ініцыятыў у сферы аховы здароўя Віцебскай вобласці атрымаюць гранты па праекце ЕС ПРААН. Яны накіраваныя на прапаганду здаровага ладу жыцця. Пажарна-аварыйна-ратавальны пост цяпер працуе ў мікрараёне Білева. Да месца прызначэння супрацоўнікі МНС змогуць дабрацца за лічаныя хвіліны. Рэгіянальны адбор на конкурсы міжнароднага фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску завершаны. Вакалістаў чакае рэспубліканскі тур. Віцебская вобласць і Ізраіль маюць вялікі патэнцыял для супрацоўніцтва. Такім меркаваннем падзялілася з журналістамі часовая павераная ў справах Ізраіля ў Беларусі Вольга Слоў. Гэта яе першы рабочы візіт у Віцебск. Зараз тавараабарот паміж нашым рэгіёнам і Ізраілем складае каля $500 000. Пакуль пераважае імпарт тэхналогій абсталявання лекавых прэпаратаў. Экспартуе паўночны рэгіён у бліжнеўсходнюю краіну прадукты хімічнай прамысловасці і лясной галіны. Супрацоўніцтва Беларусі и Израиля мае добрые перспективы развития у реализации совместных проектов. Цель моего визита в преддверии приезда нашего нового постоянного посла, которого недавно назначили, немножечко понять, где мы можем сотрудничать больше, где у нас точки соприкосновения, с тем, чтобы новый посол уже имел больше представления и мог уже начать работать непосредственно с тем, с информацией, которая у него будет. Интересует очень все, что касается сотрудничества в области культуры, в области экономики. Хотелось бы серьезно поработать в производственном бизнесе. Многие компании мы ваши знаем, и они нас знают. С многими вели переговоры, как в производственном, промышленном бизнесе, так и в сельскохозяйственном. Нас больше всего, конечно, на сегодня интересует сельское хозяйство, потому что земли у нас достаточно. К сожалению, она используется пока не так, как бы нам хотелось. То есть выхода продукции в том объеме, который должен быть, его, к сожалению, мы пока не получаем. Продукции мы хотели бы как минимум в 2 раза увеличить. И возможности чисто такие с учетом природно-климатических особенностей они есть. З дыпламатам абмеркавалі таксама перспектывы развіцця культурных сувязяў і сумесныя праекты з дырэкцыяй міжнароднага фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску. Падаткавікі актыўна развіваюць электронныя паслугі. Каб аформіць плацяжы альбо атрымаць інфармацыю аб налічэнні падатку, фізічным асобам цяпер не абавязкова звяртацца ў інспекцыю па падатках і зборах па месцы жыхарства. Заплаціць падатак на нерухомасць, зямельны падатак можна будзе праз асабісты кабінет плацельшчыка. Для доступу неабходна аформіць заяўку ў падатковай інспекцыі. Атрымаць пароль і лагін можна толькі пры прад'яўленні пашпарта. Паслуга гэтая бясплатная. Зручна электроннай паслугі ўжо ацанілі падаткаплацельшчыкі. Па вобласці толькі за месяц колькасць карыстальнікаў асабістага кабінета павялічылася ў 9 разоў. В области на налоговом учете состоит около 400 тысяч физических лиц в качестве плательщиков налогов. Из них 195 тысяч – это плательщики земельного налога, налога на недвижимость. В текущем году более 2000 представили налоговые декларации по подоходному налогу. Но в настоящее время из этого количества оценили возможности личного кабинета и пользуются им более 9,5 тысяч человек. Тоже необходимо отметить, что люди оценили возможность и используют этот кабинет, такое большое количество человек. Это работа в течение последних нескольких месяцев, потому что еще недавно это количество составляло около 2000 человек. Падатковая інспекцыя намерана і надалей пашыраць спектр электронных паслуг. З 1 студзеня 2017 года фізічныя асобы змогуць прадастаўляць дэкларацыю аб даходах у электронным варыянце.
Падаткі, якія мы плацім, ідуць у тым ліку і на набыццё сучаснага медыцынскага абсталявання, такога, на якім пачалі працаваць віцебскія медыкі. У Віцебскім абласным кардыялагічным цэнтры адкрыўся сучасны комплекс для лячэння хвароб сэрца. З новым абсталяваннем ангіяграфічнага кабінета пацыентам стаў даступны ўвесь комплекс паслуг ад дыягностыкі да рознаўзроўневай рэабілітацыі, а значыць, колькасць людзей, якія вернуцца да паўнацэннага жыцця пасля інфаркту міякарда, узрасце. Зараз у рэгіёне гэты паказчык складае 91%. Пра інавацыйныя тэхналогіі, якія ратуюць жыццё, Настасья Броўка. Апярэдзіць інфаркт і пазбегнуць трагічных наступстваў. У Віцебскім абласным кардыяцэнтры ангіяграфічны кабінет прымае першых пацыентаў. У людзей з вострай сардэчна-сасудзістай недастатковасцю цяпер больш шансаў на паўнацэннае жыццё. Новае абсталяванне дазваляе ратаваць хворых у першыя некалькі гадзін пасля з'яўлення небяспечных сімптомаў. А час, як вядома, у такіх выпадках самы каштоўны фактор. Наша задача в случае, когда речь идет про экстренных пациентов, наша задача успеть опередить инфаркт, не дать ему развиться. Именно для этого и необходимо столь дорогостоящее оборудование, подготовленные специалисты, расходные материалы. Диагностика и быстрое лечение позволяет быстро вернуть человека на ноги, вернуть его к нормальной жизни, восстановить качество жизни. У параўнанні з адкрытай аперацыяй ангіяграфія працэдура малаінвазіўная, высокатэхналагічная. Уся інфармацыя адразу паступае на манітор. Доктар на месцы вывучае трохмерны малюнак сасудаў. Тэхніка дазваляе разгледзець іх паражэнні з усіх бакоў і прыняць аптымальнае рашэнне. Пры неабходнасці тут жа могуць правесці аперацыю. Пацыент пры гэтым у свядомасці і ўжо праз 2 сутак гатовы да выпіскі. Обратите внимание, кажется, сосуды большие, но на самом деле они очень тонкие. Вот толщина катетера 2 мм, сосуда рядом расположенного 3. То есть сам инструмент, которым мы работаем, он достаточно деликатный, очень маленький. И чтобы завести, допустим, сюда стенд, восстановить просвет, мы используем инструмент, проводники, которые 36 мм и тоньше. Ангіяграфічны комплекс набыты за кошт абласнога і рэспубліканскага бюджэтаў. Пакуль апарат працуе па 12 гадзін. Аднак у бліжэйшы час аперацыі будуць праводзіцца кругласутачна. У год да 1500 хірургічных умяшанняў. Пры гэтым неадкладную дапамогу акажуць і жыхарам бліжэйшых да Віцебска раённых цэнтраў. Настасья Броўка, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Віцебскія студэнты сабралі самага хуткага робата ў Беларусі. Футурыстычная гонка дрона ўладзілася ў рамках рэспубліканскай алімпіяды ў сферы інфармацыйных тэхналогій. Сёлета на конкурс прыехалі каля 350 маладых наватараў з 39 навучальных устаноў краіны. Наш корэспандэнт Артур Смалякоў узяў майстар-клас па кіраванні беспілотнікам і даведаўся, навошта ён будучым інжынерам. Гонкі роботаў – міні-версія Формулы-1, толькі без пілотаў і рэактыўных балідаў. Беспамылковае праходжанне трасы – асноўная перавага перад сапернікам. І ў віцебскай каманды тут свой сакрэт поспеху. Дрон-рэйсінг – гэта не фантастыка, а тэхналагічны прарыў. Трэба толькі ўвесці маршрут і націснуць на кнопку. Робот не проста выконвае каманды, а самастойна спраўляецца з задачай. Мэта конкурсу – напісаць праграму, якая зробіць тваю аўтамадэль самай хуткай на трасе. Змагацца на роўных з камандамі БДУИР цяжка, але віцебскі беспілотнік на 2 кругі абганяе бліжэйшага канкурента. Наш алгоритм учитывал положение нашего робота на трассе, и робот старался придерживаться центра трассы, а также учитывал положение других роботов. У остальных участников в основном алгоритмы ориентировались только на трассу, и они не учитывали других роботов. Знания, необходимые для участия и, конечно, победы, это знания микропроцессорной техники, датчиков, которые установлены на таких роботах, а также программирование на языке C, ассемблере. Віцебскія кулібіны ўжо даўно збіраюць будучыню ў мясцовых лабараторыях. Вясной атрымалі ўзнагароды конкурсу прафесійнага майстэрства за прататып 20-кілаграмовага складскога робота. Цяпер гігант абзавёўся суседзямі. За перамогу ў рэспубліканскай алімпіядзе кожны студэнт атрымаў уласнага кіборга. Ближайшие планы мы связываем с объединением 2 роботов в систему. То есть мы хотим организовать удаленное управление с одного робота другим посредством передачи данных между ними, анализа их и, соответственно, принятия решений на почве полученных данных.
Сёння Віцебскі тэхналагічны выпускае не проста інжынераў, а спецыялістаў з ведамі прамысловай электронікі і праграмавання мікракантролераў. Сваю універсальнасць гэтыя салдаты даказалі на практыцы, і ў працадаўцаў на іх сур'ёзныя планы. На сегодняшний момент есть заинтересованность от ряда фирм по нашим специалистам. Мы первый год выпускаем, поэтому к нам присматриваются, насколько они подойдут под конкретные цели и задачи. Мы, в общем-то, адаптируем специалистов под региональные задачи. Планируется открытие площадок учебных на основе фирм, и участие на уровне и практик, и стажировок. Перамогі віцебскіх студэнтаў зацікавілі не толькі будучых наймальнікаў, а і першакурснікаў тэхналожкі. У кампанію робататэхнікаў сёння імкнуцца трапіць пачаткоўцы, якія ўжо атрымалі тэставыя заданні. А самі трыумфатары Олимпиады атрымалі матывацыю для стварэння новых шэдэўраў. Есть планы развития учебных роботов на платформе Lego. Есть планы развития программирования квадрокоптера, беспилотные летательные аппараты. Ну, это все достаточно затратно, хотя очень сильно помогает понимание руководства о том, что без такого рода вложений в такие проекты престиж инженерных специальностей поднять будет невозможно. У наступным годзе студэнты атрымаюць новую партыю робатаў. Ва ўсіх машын будуць аднолькавыя тэхнічныя характарыстыкі, а іх інтэлектуальныя здольнасці залежаць толькі ад фантазіі і умелых рук маладых геніяў. Артур Смоляков и Олег Черняк. Новины Витебск. Лепшых хлебапёкаў у Беларусі вызначылі ў Віцебску. Рэспубліканская школа перадавога вопыту і конкурс прафесійнага майстэрства работнікаў хлебапякарнай прамысловасці краіны прайшлі ў абласным цэнтры. За права назвацца лепшым майстрам змагаліся 11 прадстаўнікоў хлебапякарных заводаў рэспублікі. З падрабязнасцямі Святлана Макаева. Хлеб усяму галава, гаварылі ў народзе, і да працы хлебапёкаў заўсёды адносіліся з вялікай павагай. Вытворчасць хлеба сёння – гэта спалучэнне сучасных тэхналогій і старажытных рэцэптаў, выкарыстанне якаснай сыравіны і натуральных заквасак. Менавіта гэта дазваляе дзяржаўным хлебазаводам вытрымліваць конкуренцию. На сегодняшний день, значит, потребление хлеба, который произведен на больших промышленных предприятиях, по тем технологиям, которые я называл, составляет более 92-94%. За пределы республики сегодня поставляется до 10% хлебобулочных и кондитерских изделий, которые производятся в Республике Беларусь. Мой родны кут – тема конкурсу хлебапякарнага майстэрства ў Віцебску. Тут дэманстравалі свой прафесіяналізм прадстаўніцы прадпрыемства хлебпрамок з усіх абласцей. Конкурс яшчэ раз пацвердзіў высокі клас беларускіх хлебапёкаў і якасць нашага хлеба. С тестом мы знаем, что это очень трудоемкий процесс. Оно у каждой хозяйки даже дома получается по-разному. С ним очень тяжело работать, потому что даже от настроения зависит то, каким получится изделие. А представляете, как сложно сделать арт-композицию, которая бы удивила вас чем-то, поразила и еще была вдобавок оригинальна. Перед конкурсом усе удзельнікі атрымалі хатняе заданне – стварыць тэматычную кампазіцыю. Пра легенды Нясвежскага замка нагадала выпечка Татьяна Трыгубович. Зеркало венчает корона, богато украшена рубинами, которые являются символом королевской власти. Работа выполнена из соленого теста с добавлением желатина. Я использовала различные техники лепки, работу окрашивала пищевыми красителями. Вырабы гэтага майстра ўрадзілі журы, і Татьяна Трыгубович стала ўладальніцай гран-пры. Аб складаючых поспеху адказала проста. Я очень старалась, вложила душу в свою работу. Меня вдохновила любовь. Очень рада за награду. 4-й хлебозавод, мы самые лучшие. Другого гран-пры удостоена тэматычная хлебная кампазіцыя «Спадчына Беларусі» віцебскага майстра Наталі Сучовай. Рушники наши белорусские, орнамент белорусский, нашу деревню самобытную, ее посуду, ее кружева, кружева наших бабушек. И еще не забыла о природе нашей. Натхненне і фантазія дапамаглі майстрам-хлебапёкам стварыць сапраўдныя арт-аб'екты са звычайнага цеста. Дыпломы і прызы атрымалі усе удзельнікі конкурсу. Святлана Макаева, Станіслаў Дудзін, Навіны Віцебск.
Конкурсныя работы хлебапёкаў у гандлёвых сетках не купіш, а вось тое, што яны вырабляюць кожны дзень заўжды на паліцах магазинаў. І чым больш асартымент тавараў, тым больш пакупнікоў. Але яшчэ некалькі месяцаў таму ні тавараў, ні пакупнікоў не было ў адной з самых вядомых віцебскіх гандлёвых сетак «Віцебскія прадукты». Прадпрыемства было на грані банкрутства, а сёння страты знізіліся. Тавараабарот паступова расце. І ў пачатку 2017-го прадпрыемства плануе выйсці на рэнтабельную работу. Адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебскмясамалпрам», якому перадалі рэгіянальную гандлёвую сетку, узяло на сябе разлікі з пастаўшчыкамі, выплаты па шматлікіх даўгах і банкаўскіх крэдытах і захаванне добрай рэпутацыі віцебскіх прадуктаў. У тым, што сёння магазины працуюць, упэўнілася наша здымачная група. Рашэнне аб перадачы фактычна банкрутнай рэгіянальнай гандлёвай сеткі адкрытаму акцыянернаму таварыству «Віцебскмясамалпрам» было прынятае кіраўніцтвам вобласці ў пачатку кастрычніка. І, як паказаў час, стала адзіна правільным. У любым другім выпадку магазины «Віцебскія прадукты» проста спынілі б працу. А цяпер гандлёвая сетка адраджаецца. Па прынцыпу аграхолдынгаў праз яе рэалізуюць у першую чаргу прадукцыю, што вырабляюць прадпрыемствы канцэрну. Новую гісторыю ВП пачалі з перазагрузкі аднаго з самых вялікіх магазинаў універсама нумар 12 на праспекце Фрунзе. Сёння тут шырокі асартымент тавараў, багаты выбар прадукцыі прыдзвінскіх вытворцаў і прыемныя бонусы для пакупнікоў у выглядзе навагодніх зніжак. Коллектив магазина с пониманием относится к сложившейся ситуации. Мы делаем все возможное для того, чтобы привлечь покупателя. Как можно лучше предоставить покупателям скидки, придать им хорошее настроение. И мы их всех ждем за покупками. Багатым выбарам прадукцыі і разумным коштам тавараў сёння радуюць не толькі буйныя універсамы «Віцебскія прадукты», а і невялікія фармату «Ля дома», як магазин нумар 2 па вуліцы Праўды. Пастаянныя пакупнікі бачылі не лепшыя часы гандлёвай сеткі, аднесліся да цяжкасцяў з разуменнем і цяпер задаволеныя станоўчымі зменамі. Магазин прекрасный. Обслуживающий персонал, никаких слов никаких, только положительная сторона. Ассортимент, дай бог, в каждом магазине, чтобы так было. Ассортимент увеличился, богатый, очень много скидок, и нам теперь не надо ходить в другие магазины далеко, потому что у нас здесь очень хорошо. Вот мы и сырочки взяли на скидки, и груши, и йогурты, так что все есть. І «Віцебскмясамалпраму» гандлёвая сетка дасталася са шматлікімі запазычанасцямі перад банкамі і пастаўшчыкамі прадукцыі, а таксама з небывала нізкім тавараабаротам і пустымі паліцамі магазинаў. Колькасць работнікаў скарацілася, а пакупнікі, нават пастаянныя, усё часцей аддавалі перавагу канкурэнтам. Вырашыць усе гэтыя пытанні імгненна немагчыма, аднак першыя вынікі комплекснай перазагрузкі ВП ўжо ёсць. Проведены колоссальные переговоры с колоссальным количеством поставщиков, как новых, так и прошлых, в части поставки продукции в торговую сеть. Потому что вы это можете видеть на то, что находится, какой ассортимент на наших полках, наших магазинах. Много проблем в плане погашения процентов по кредитам, погашения самих основного долга кредитов. Кредитная нагрузка огромная. Но я думаю, что это не будет однозначно в одночасье решение всех проблем. Но так как уже тенденция наметилась, поэтому мы будем в этом направлении дальше активно работать. Сёння у абласным цэнтры працуюць 29 магазинаў гандлёвай сеткі «Віцебскія прадукты». Па першых месяцах работы ў новых умовах можна казаць пра паступовы рост тавараабароту і вяртанне страчаных пазіцый. Эфектыўнасць ацэняць па тых выніках, з якімі сетка завершыць год. Ольга Шмаргун, Сергей Котов, новины, Витебск. И сегодня директор открытого акционерного общества «Витебскмясамолпром» в студии программы «7 дней» Валерий Иванович Каспирович. Добрый день. Здравствуйте, Ольга. Валерий Иванович, передача убыточной, по сути, торговой сети «Витебские продукты» в управление акционерному обществу «Витебскмясамолпром» была инициирована облисполкомом и поддержана акционерами. Для чего необходимо было такое преобразование? Решение было принято губернатором. Решение однозначно было правильное, потому что, в принципе, мы, как потребители сегодня, видели, что творилось на полках в августе, в сентябре месяце в торговой сети «Витебские продукты». Полки, по сути, были пусты, это ни для кого не секрет. Поэтому губернатором было однозначно мудрое, правильное решение принято. И сегодня, уже даже спустя 2 месяца, оно принесло, видите, какие результаты. Полки заполнены, ассортимент достаточно широкий. Покупатели, я надеюсь, что на сегодняшний день уже довольны.
То есть главная цель — это не потерять торговую сеть, это дать ей дальше работать. Правильно я понимаю? Да, и в первую очередь это было сделано для наших покупателей. Ну, это важно. Все-таки витебские продукты – это одна из серьезных сетей торговых в нашем городе. Но покупатели уже оценили работу новых управляющих, полки заполнены, продукция свежая, скидки ощутимые. А каковы финансовые результаты, первые финансовые результаты? Наверное, Ольга, о финансовых результатах по истечению 2 месяцев нашей работы говорить, наверное, рано. Но, тем не менее, надо отметить, что за 10 месяцев текущего года с нарастающим предприятие от реализации потерпело 2,6 миллиона денег деноминированных. Это в старых деньгах 26 миллиардов. Это, конечно, колоссальные суммы убытков, это много. В то же самое время и виден рост выручки. Если в сентябре месяце выручка составила 1,7 миллиона рублей деноминированных денег, октябрь месяц чуть-чуть больше, это 1,9. Мы начали работать 7 октября этого года. Но в ноябре мы уже ожидаем выручку в размере 2,5 миллиарда. Для того, чтобы говорить о рентабельной работе предприятия, необходима выручка в месяц порядка 3 миллиона и выше. Это в старых деньгах 30 миллиардов и выше. Ну, выход на безубыточную работу – это задача номер 1 для управляющей компании. А какие шаги предусмотрены антикризисным бизнес-планом? Скажем так, это основная задача увеличения сегодня товарооборота и снижения уровня затрат. Можно видеть, как сегодня под управлением Мясомолпрома сократились затраты на 60%, если так можно в сравнении сказать. Что касаемо людей, наверное, это тоже вопрос на слуху. Если за 10 месяцев 2015 года среднесписочная численность составила 1414 человек, то за 10 месяцев текущего года эта цифра составила 1215. Да, есть люди, которые уволились, ушли, нашли новую, наверное, лучшую работу. Ну, есть люди, основная масса, которые остались и которые работают с пониманием, подходят к выполнению своих обязанностей, это радует. Кстати, витебские продукты, торговая сеть, вы не задумывались о проведении ребрендинга? Посчитали так, что бренд «Витебские продукты», ну, это хороший все-таки бренд. Для того, чтобы сменить бренд, достаточно необходима большая сумма денег. А на сегодняшний день их и так не хватает. Посчитали, что ассортиментом товара, хорошей работой магазинов, значит, отношением к нашему покупателю мы просто восстановим бренд «Витебские продукты» и не потратим на это дополнительных денег. Что касается сохранения торговой сети в том виде, в котором она сегодня существует, 29 магазинов. На сегодняшний день это 27 магазинов работающих. Значит, на аукцион выставлены 2 магазина. Это наш 34-й магазин там, на Терешковой и бывший так называемый «Богатырь» номер 39, магазин «Витебские продукты». А чем руководствуется компания, принимая решение о ликвидации того или иного торгового объекта? Этот вопрос возник после того, как в эфире нашей программы прошел сюжет о закрытии магазина в поселке Улановичи. На нашу горячую линию до сих пор звонят обеспокоенные жители. 25-й магазин, надо признать, за 10 месяцев текущего года он принес предприятию убыток в размере 220 миллионов неденоминированных денег. Это много, да, то есть в дачный сезон он работает лучше, сейчас он работает очень плохо, но тем не менее этот дачный сезон не перекрывает в то время, когда он работает уж очень плохо, скажем так. Поэтому 220 миллионов это за 10 месяцев, за 12 это будет цифра другая. В то же самое время постановлением Совета министров утверждены социальные стандарты в части транспортного обеспечения, торгового обеспечения нашего населения. Что касаемо данного постановления, мы ни в коем случае его не нарушаем, и решение категоричное принято не было. Мы рассматривали этот вопрос, да, это было, он остается открытым, этот вопрос, потому что сегодня непозволительно, чтобы даже в отдельности один торговый объект нашего предприятия работал убыточно. Но сегодня магазин в Улановичах работает, его судьба дальнейшая пока не решена окончательно? Да, Ольга, магазин в Улановичах сегодня работает, скажем так, очень плохо, выручка с каждым днем падает в этом магазине, но магазин сегодня работает. Как мы обещали людям, которые приходили к нам навстречу, как мы обещали работникам этого магазина, хотя о работниках там о сокращении речь не шла, мы им
будем предлагать, если вдруг станет вопрос о закрытии, в наши другие торговые объекты. Магазин работает, и решение будет принято по истечению года. Ну, случай в Улановиче скорее частный, да, чтобы покупатель пошел именно в вашу торговую сеть, его нужно чем-то привлечь. Что станет фишкой новых витебских продуктов? Я думаю, что фишек, как вы говорите, будет достаточно много. Для этого мы там и работаем, и зарплату получаем. Но основным моментом, скажем так, который и бренд «Витебские продукты» поддержит, это будет насыщение ассортимента товаров витебских продуктов, наших магазинов, производителями Витебской области. Что это за товары производители Витебской области? Мясомолочные производители, в основном и мясомолочные, и наши КХП, предприятия, которые сегодня входят в структуру государственного объединения «Витебский концерн мясомолочные продукты». О развитии региональной торговой сети «Витебские продукты» сегодня в студии программы «7 дней» мы говорили с директором открытого акционерного общества «Витебск мясо Молпром» Валерием Каспировичем. Спасибо. Пожалуйста, Ольга. Витебск стал 5-м городом краіны, дзе прайшла рэгіянальная кампанія агентстваў ААН «Інклюзіўная Беларусь». У цэнтры ўвагі пытанні роўных правоў і магчымасцяў, пабудова інклюзіўнага грамадства. Толькі ў рамках гэтага маштабнага праекта ААН арганізавана больш за 10 выстаў, прысвечаных людзям, якім патрэбна інтэграцыя ў грамадстве. З падрабязнасцямі нашы карэспандэнты. Інклюзіўная Беларусь. Тэорыя і практыка пабудовы раўнапраўнага грамадства. На адкрыцці маштабнай акцыі ў Вітебску прэзентавалі не проста цікавыя ідэі, а ўжо гатовыя праекты. Быў прадстаўлены новы унікальны онлайн-дадатак, з дапамогай якога можна лёгка зразумець мову жэстаў. Таксама для удзельнікаў рэгіянальнай кампаніі арганізавалі і IT-трэнінг па папулярызацыі тавараў, вырабленых людзьмі з інваліднасцю. Здесь речь даже идет не просто о предоставлении равного доступа к услугам для всех людей со всеми особенностями и так далее, а мы попытаемся также создать такие условия, чтобы раскрыть потенциал и таланты всех людей, вне зависимости от их особенностей и развития. В конечном итоге от этого выиграет все общество. Люди должны иметь равные права, равные возможности. К этому мы и стремимся. Для нас бесценен тот опыт, который нам сегодня приехали наши коллеги, и коллеги из Израиля, и наш коллега сегодня из Соединенных Штатов будет рассказывать об этой работе. Поэтому здесь, конечно, очень важно не просто сегодня, чтобы мы приняли наших коллег, но действительно все лучшее, что есть в мире, впитали и уже перевели на нашу витебскую землю. Мастацтва зразумела ўсім, або інклюзія праз творчасць. Больш за 10 разнапланавых выстаў прэзентавалі ў канцэртнай зале Вітебск. Так, напрыклад, фотавыстава постэраў «Я мігрант» акцэнтуе ўвагу на ўкладзе мігрантаў у развіццё грамадства. Для людзей з аслабленым зрокам прайшоў турнір па настольным тэнісе. Незвычайная гульня спалучае ў сабе элементы класічнага тэніса і аэрахакея. Для Беларуси вопросы равенства, социального равенства, наверное, ближе всего среди всех стран региона, поэтому мы стараемся посмотреть на то, что Беларусь может не только исправить, но что она может еще и предложить странам в регионе и странам в мире. Начинали мы с того, что нам даже нельзя было пойти в школы, а сейчас такие люди учатся в университетах. И самое главное, что у нас случилось, это подписание Конвенции о правах инвалидов. Все это теперь будет иметь юридическую силу. Працоўная рэабілітацыя яшчэ адзін з аспектаў інклюзіі. Толькі за апошнія некалькі год у рэгіёне арганізавана больш за 150 працоўных месцаў для людзей з асаблівасцямі. Яны ходзяць на работу, вядуць актыўны лад жыцця і займаюцца творчасцю. В каждом территориальном центре социального обслуживания населения области, в каждом районе, городе существует отделение дневного пребывания инвалидов, где они могут себя проявить в творчестве, изготовить определенную продукцию, есть кружки, мастерские и даже потом в итоге реализовать ее. Інклюзіўная Беларусь – праект складаны. Ён дапамагае растлумачыць узаемасувязь усіх членаў грамадства і дапамагчы адолець страхі ў дачыненні да людзей з асаблівасцямі. З дапамогай такіх прыкладаў арганізатары спадзяюцца звярнуць увагу беларусаў на праблемы людзей з асаблівасцямі. У рэалізацыі праекта «Інклюзіўная Беларусь» немалая роля адводзіцца і сродкам масавай інфармацыі. Мая калега Юлія Устінова працуе ў прэс-клубе рэгіянальных СМІ і раскажа пра гэта падрабязней.
Праблема стварэння інклюзіўнага асяроддзя хвалюе не толькі спецыялістаў. Сродкам масавай інфармацыі адводзіцца роля праваднікоў ідэі шырокага ўключэння людзей з абмежаванымі магчымасцямі ў жыццё грамадства і стварэння умоў для гэтага. Безбар'ернае асяроддзе – медыйны ракурс. Так гучыць тэма пасяджэння прэс-клуба. У пасяджэнні разам з журналістамі прынялі ўдзел прадстаўнікі ПРААН у Беларусі, Міністэрства інфармацыі, Камітэтаў па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама. Менавіта сродкі масавай інфармацыі адыгрываюць немалую ролю ў фарміраванні грамадскай думкі. І гэта можна і трэба ўлічваць у пытанні пераадолення дыскрымінацыі ў дачыненні да людзей з інваліднасцю. На такіх пляцоўках для адкрытага дыялогу арганізаваных кампаній «Інклюзіўная Беларусь» дзякуючы сумеснай рабоце сціраюцца бар'еры. А вот сейчас, когда общаешься и с людьми с инвалидностью, которые посещают наши мероприятия, и с теми людьми, которые работают в исполнительной власти, представители министерств, государственных учреждений, начинаешь понимать, что немножко барьеры ломаются. Стварэнне безбар'ернага асяроддзя, ўцягванне людзей з інваліднасцю ў актыўнае сацыяльнае жыццё, пазбаўленне ад стэрэатыпаў. Удзельнікі пасяджэння абмеркавалі надзённыя актуальныя пытанні. Журналісты падзяліліся, як часам даводзіцца дапамагаць у вырашэнні праблем, якія ўзнікаюць у людзей з інваліднасцю. У карэспандэнту гарадской газеты «Віцебіча» існуе асобны праект, прысвечаны сацыяльным пытанням. Вышло более 200 материалов, которые рассказывают о людях, которые ежедневно преодолевают какие-то жизненные барьеры и в прямом, и в переносном смысле. И мы надеемся, что этими материалами, которые готовятся совместно с Комитетом по труду, занятости и социальной защите облсполкома, с ведущими специалистами, мы в какой-то мере тоже помогаем решать некоторые вопросы. Не толькі з праблемамі і шляхамі іх вырашэння, а і з талентамі і захапленнямі людзей, пра якіх кажуць з абмежаванымі магчымасцямі, рэгулярна знаёміць тэлерадыёкампанія «Віцебск». Неаднойчы такія асаблівыя людзі станавіліся галоўнымі героямі нашых сюжэтаў і тэлепраграм. А пасля аднаго з эфіраў, дзякуючы знаёмству з дзецьмі з аўтычнымі расстройствамі, нарадзіліся некалькі новых праектаў спецыяльна для іх. Паважлівае і добразычлівае стаўленне адзін да аднаго – першы крок да камфортнага інклюзіўнага асяроддзя. Юлія Устінова, Анастасія Броўка, Александр Прыстаўка, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Рэабілітацыйная служба для людзей з праблемамі псіхічнага здароўя будзе створана ў Віцебску. Абласны цэнтр стане трэцім горадам Беларусі, дзе пачне працаваць так званы клубны дом. Гэта мадэль сацыяльнай адаптацыі, якая дазволіць душэўна хворым людзям развіваць сацыяльныя навыкі, займацца карыснай справай, аднавіць упэўненасць у сваіх сілах і нават працаўладкавацца. Праект будзе рэалізаваны беларускай арганізацыяй сацыяльных работнікаў у супрацоўніцтве з парытэтным сацыяльным псіхіятрычным цэнтрам Германіі і Мюнхенскім клубным домом при финансовой поддержке немецкого фонда «Акция «Человек». Я хочу рассказать сегодня о модели нашего клубного дома, который уже более 30 лет работает в Мюнхене. Туда приходят люди с психическими, психологическими также заболеваниями, проводят день и общаются между собой и также с сотрудниками клубного дома. Люди с психическими заболеваниями не всегда больны, да, они должны жить в обществе, и они, естественно, могут работать. Больше с людьми с психическими заболеваниями, кроме, естественно, психиатрических больниц, никто не работает. Люди, которые выходят из стен психиатрических больниц, они остаются один на один с обществом, с той проблемой, какая у них существует. Клуб – это то место, где люди приходят со своими проблемами, где люди могут поделиться своими проблемами. Люди могут просто пообщаться с другими людьми. На арганізацыйнай сустрэчы сацыяльныя службы Беларусі і Германіі прэзентавалі свае праекты. Мадэль «Клубны дом» даказала сваю эфектыўнасць у рабоце з людзьмі, якія маюць праблемы псіхічнага здароўя. Каля 400 такіх цэнтраў працуюць у 27 краінах свету. Творчасць як сродак рэабілітацыі і сацыялізацыі. У Віцебску прайшоў абласны конкурс творчасці для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. З лепшымі нумарамі выступілі пераможцы адборачных этапаў. У гэтым годзе ў конкурсе ўдзельнічала каля сотні чалавек. Салісты і ансамблі, аматары мастацкага слова былі прадстаўлены і нумары папулярнага сёння напрамку танцатэрапіі. Творчасці адводзіцца асаблівая роля ў комплекснай адаптацыі людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Такія заняткі спрыяюць самарэалізацыі асобы, адцягваюць ад надзённых праблем, дапамагаюць пераадолець адзіноту.
Конкурс представлен в 3 номинациях: вокально-хоровая, театральное искусство и хореографическое. На нашем областном конкурсе представлено танцевальное искусство. У нас в этой номинации участвуют инвалиды-колясочники. Да, танцы на колясках – это очень популярно в настоящее время. Столкнулась с танцами на колясках в 2007 году. Я поехала на первенство Республики танца на колясках. И вот с тех пор, так скажем, я болею им, так скажем. И я еще не совсем утратила мечту, что я когда-нибудь выступлю в танцах, в спортивных танцах. Это нужно прежде всего не только для нас, инвалидов, полностью и для общества, чтобы немножко люди видели, почему, как, что мы не сидим по домах, мы не сидим в своих конурках зашиты, мы просто вместе с людьми, мы такие же, как и все люди, ничем мы не отличаемся. Конечно, мы общаемся между собой. И есть у нас друзья и в России, и по всей Беларуси, не только в области, по всех местах, в многих местах мы общаемся. Усяго ў Віцебскай вобласці пражывае больш за 55 тысяч людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. На базе дзённых аддзяленняў знаходжання для інвалідаў арганізавана амаль 400 творчых клубаў розных напрамкаў. Праходзяць заняткі і ў рэабілітацыйна-працоўных майстэрнях. Іх у вобласці больш за 70. Пачуць карціны Марка Шагала. У Віцебску прэзентавалі аўдыядэскрыпцыю выставы дома-музея знакамітага мастака. Гэта унікальны праект для людзей са слабым зрокам. Аматары творчасці Шагала, якія не могуць убачыць экспазіцыю, змогуць пачуць яе падрабязнае апісанне і ўявіць, як выглядае дом мастака. У планах зрабіць бачнымі і некаторыя графічныя работы майстра з калекцыі Віцебскага арт-цэнтра Шагала. На першай экскурсіі з аўдыёгідам пабывала і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Дом-музей Марка Шагала ўпершыню прымае такую незвычайную групу турыстаў. Амаль ніхто з гэтых людзей не бачыць. Аднак з нядаўняга часу ў іх з'явілася унікальная магчымасць пачуць экспазіцыю. Спецыяльна для людзей са слабым зрокам падрыхтавалі аўдыягід. Гаджеты проста ў выкарыстанні. Каб пазнаёміцца з выставай, дастаткова аднаго націску на дысплей планшета. У плейлісце 6 трэкаў, якія падрабязна апісваюць інтэр'ер дома-музея. Да асобных экспанатаў можна нават дакрануцца. У меня остаток зрения есть, и я бы сказала так, неплохой, я могу везде ходить одна. Но то, что касается, когда какие-то предметы, уходят вот эти контуры, а остальное тебе дает аудиозапись. Это прекрасно просто. Обычный посетитель музея, вот как мы с вами, воспринимает информацию на 90% путем зрения. То есть, приходя в музей, вы первым делом смотрите, какое пространство, как вам нравится здесь, какие ваши общие впечатления, общую атмосферу ловите. Вот. А люди с проблемами зрения этой возможности лишены. Вот. То есть для них доступна только информация, которую они получают путем аудиальным и тактильным. Такое ноу-хау выкарыстоўваюць толькі дзве ўстановы краіны – Нацыянальны мастацкі музей у Мінску і музей Марка Шагала ў Віцебску. Аднак, калі ў сталіцы аўдыягід распавядае пра асобныя творы, то ў доме музея знакамітага віцебскага мастака ахапілі ўсю экспазіцыю. Плануецца зрабіць бачнымі і графічныя работы майстра з калекцыі арт-цэнтра Шагала. Нашы спецыялісты пераймалі вопыт у польскіх калег. Увогуле стварэнне экскурсіі для людзей са слабым зрокам – сумесны беларуска-польскі праект. А мы выбрали музей Марка Шагала, потому что Марк Шагал известен во всем мире, а в Польше тоже его любят. Мы довольны этим результатом. Этому музею и тоже некоторым музеям в Польше нравится еще то, чтобы передать эмоции и какие-то исторические моменты. Это уже немножко отходит от такой традиционной западной аудиодескрипции, но это белорусская аудиодескрипция, да? Значит, белорусы пополнили ее чем-то. Пакуль аўдыядэскрыпцыя даступна толькі на рускай мове, але паколькі большая частка наведвальнікаў музея замежныя госці, у планах запісаць трэкі на англійскай. Акрамя таго, аўдыягід будзе даступны і на сайце Віцебскага дома-музея Марка Шагала. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг, Навіны, Віцебск. Першы энергаэфектыўны каледж з'явіўся ў Віцебску. Дзякуючы рэалізацыі праекта ЕС ПРААН, дзяржаўны прафесійна-тэхнічны каледж машынабудавання імя Шмырова стаў прымяняць сучасныя еўрапейскія тэхналогіі, якія дазваляюць скараціць спажыванне цеплавой энергіі ўдвая. На ўрачыстым адкрыцці адноўленай пасля энергаэфектыўнай мадэрнізацыі установы пабывала наш карэспандэнт Інна Кірыенкава.
Адноўлены пасля капітальнага рамонту каледж сустрэў гасцей. Маштабы праведзенай мадэрнізацыі вучэбна-вытворчага корпусу ўражваюць. Уцяплілі сцены, устанавілі сістэму вентыляцыі з рэкуперацыяй цяпла, замянілі вокны на новыя энергаэфектыўныя, на даху устанавілі сонечныя коллектары. Наша кровля, 38 панелей солнечного коллектора уже нам позволили летом до 70 градусов нагревать воду и ее использовать. Дырэктар каледжа Татьяна Трушаніна ахвотна дэманструе гасцям маштабы зробленага. Асаблівая гордасць сталоўка. І на кухні, і ў абедзенай зале устанавілі прыточна-выцяжную сістэму вентыляцыі з цеплаабменнікамі-утылізатарамі. Ніякіх пахаў. Усё абсталяванне энергазберагальнае. Работы выканалі за 1 год. Хочется находиться в колледже и оставаться. Мне кажется, это очень важно для учащихся, которые потом приобретают здесь хоть и рабочую профессию. Для них в таких условиях могут получить больше знаний и стремиться к большим высотам. Маленькими послами назвала навучэнцаў каледжа кіраўнік прадстаўніцтва Еўрасаюза ў Беларусі Андрыя Віктарын, паколькі ім зараз адводзіцца вялікая роля ў распаўсюджванні вопыту эфектыўнага выкарыстання энергарэсурсаў. Я вельмі уражана тым, што я убачыла у вас у гэтым каледжы. І сёння мы ўбачылі вельмі добры прыклад таго, што можа быць зроблена для эканоміі энергіі. Як можна правільна спажываць і эканоміць энергарэсурсы? У гэтым плане Віцебскі каледж стаў свайго роду вялікай дэманстрацыйнай пляцоўкай для прадпрыемстваў і арганізацый усяго рэгіёну. Новые технологии требуют соответствующих навыков у подрядных организаций. Признаюсь, что не всегда мы их видели, эти навыки. Было сложно, однако и это преодолело. Собственно говоря, в этом цель проекта – не сделать одно конкретное заведение, а на примере этого учреждения образования научить службы различные от проектных организаций, подрядных строительных организаций. Агульная сума затрат на реализацию проекта склала больше за $800 000 США. З іх палову фінансаваў Еўрапейскі Саюз. Астатнія сродкі з абласнога і рэспубліканскага бюджэту, а таксама ўласныя ўкладанні каледжа. І тое, што падобныя затраты цалкам апраўданы, сёння ні ў кого не выклікае сумнення. Мы на этих проектах учимся и софинансированию, и разработке программ, и конкурсным закупкам, и разъяснительной работе среди населения. То есть эти проекты не просто помогают нам, или как в этом случае заниматься сбережением энергии, или как в других случаях расширять какое-то трансграничное сотрудничество. Они еще и сближают нации, национальности, народности. Падобны праект не стане апошнім, запэўніла кіраўнік прадстаўніцтва Еўрасаюза. Зараз рыхтуецца вялікі праект у сферы прафесійна-тэхнічнай адукацыі і супрацоўніцтва Віцебскага рэгіёну з Еўрасаюзам абавязкова знойдзе працяг. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, навіны Віцебск. Здаровы лад жыцця – яшчэ адзін накірунак дзейнасці, у якой пачынае супрацоўніцтва з рэгіёнам Еўрапейскі Саюз. Новы праект ААН «Белмед», які будзе рэалізоўвацца ў Віцебскай вобласці, накіраваны на прафілактыку неінфекцыйных захворванняў і падтрымку мадэрнізацыі сістэмы аховы здароўя ў Рэспубліцы Беларусь. У конкурсе перамаглі 5 мясцовых ініцыятыў Віцебскай вобласці. Сярод іх праекты Сенінскага грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз жанчын», Віцебская арганізацыя Беларускага таварыства Чырвонага крыжа, аддзела адукацыі, спорту і турызму гарадоцкага райвыканкама, Віцебскага моладзевага цэнтра садзейнічання тэрытарыяльнаму развіццю і прававому інфармаванню перспектыва і грамадскага аб'яднання Полацкі цэнтр мясцовых ініцыятыў. Пераможцам уручылі сертыфікаты. Наша инициатива заключается в том, чтобы обеспечить сотрудников ФАПов, то есть фельдшерско-акушерских пунктов, электровелосипедами. Наши сотрудники не имеют никакого транспорта, обслуживают население пешком. Это очень большой радиус работы, да, и это очень трудно осуществлять пешком. Поэтому мы решили так немножко облегчить труд. Это будет и веревочный городок, и площадки для занятия спортом молодежью, это и тропы пешеходные, и для скандинавской ходьбы, это фестивали здорового образа жизни и прочие мероприятия, которые позволят людям все-таки привлечь людей к занятию спортом и обратить внимание на свое здоровье. Гэта доўгатэрміновы праект з бюджэтам, які складае больш за 8 мільёнаў еўра, і ён не можа быць рэалізаваны за 1 год. І таму мы будзем працягваць дапамогу Беларусі ў сферы аховы здароўя.
Актуальнасць ініцыятыў, як і ў цэлым праекта «Белмед», абумоўлена тым, што каля 90% смяротнасці ў Беларусі звязана з неінфекцыйнымі захворваннямі. Курэнне і высокае спажыванне алкаголю, нездаровае харчаванне і недастатковая фізічная актыўнасць павышаюць рызыку такіх захворванняў. Мясцовыя ініцыятывы, якія будуць рэалізаваныя па выніках конкурсу і накіраваныя на барацьбу з гэтымі фактарамі рызыкі. Пажарна-аварыйна-ратавальны пост адкрылі ў самым буйным віцебскім жылым мікрараёне Білева. Супрацоўнікі МНС тут будуць дзяжурыць кругласутачна. У іх распараджэнні 2 пажарныя машыны. Шлях у любую кропку густанаселенага раёна зойме ўсяго некалькі хвілін. А для ратаўнікоў, якія спяшаюцца на дапамогу, дарагая кожная секунда. Наш наступны матэрыял пра тое, як аператыўныя службы становяцца яшчэ больш хуткімі. Першапачаткова ў Білеве планавалі пабудаваць асобную пажарна-ратавальную часць, аднак нават па самых сціплых падліках гэта каштавала б дзесяткі тысяч рублёў. Фінансаў вырашылі не чакаць, выйсце знайшлі ў рэканструкцыі свабоднай пабудовы пад пажарна-аварыйна-ратавальны пост. Змест той жа, толькі памер меншы. Дапамогу ва ўладкаванні на новым месцы супрацоўнікам МНС аказалі гарадскія ўлады. Когда будет завершено все микрорайон Билева 1, 2, 3, более 30 тысяч населения. На сегодня уже только взрослое население порядка 19 тысяч. В южном направлении после микрорайона Билева будет развиваться так называемый микрорайон Сокольники. Это в район деревни Васюты и далее в направлении окружной дороги. Поэтому там еще порядка 57 тысяч населения. Конечно же, все это требует развития инфраструктуры. И одно из направлений, это, конечно же, здесь нахождение в зоне, так сказать, доступности подразделений Министерства по чрезвычайным ситуациям. У ратаўнікоў ёсць свае нарматывы аператыўнасці. З'явіцца на выклік максімум за 15 хвілін. Дабрацца да Білева ў такі тэрмін было нерэальна, тым больш у гадзіны пік або пры неспрыяльных умовах надвор'я. Цяпер гэтая праблема вырашана. Кругласутачна ў густанаселеным спальным мікрараёне Віцебска будзе дзяжурыць каравул з 4 супрацоўнікаў МНС. У іх распараджэнні 2 адзінкі спецтэхнікі, асноўныя і рэзервовыя. Вадзіцель Артур Бучаль 5 гадоў служыць у гарадскім аддзеле па надзвычайных ситуациях. На новым Билевским участку это его первое дежурство. Я как водитель знаю, что у нас каждая минута дорога. Именно на Московском бывало, что останавливались в заторах, в пробках. Сейчас из-за того, что пост находится в непосредственной близости к району выезда, мы будем намного успешнее добираться до пожара, до спасения людей. Усе паведамленні аб надзвычайных ситуациях по-ранейшаму будуць паступаць у Цэнтр аператыўнага кіравання управлення МНС, а затым по прамой сувязі па адрасным прынцыпе білеўскія выклікі накіруюць на мясцовы пост. Дарэчы, зараз уведзена ў строй толькі першая чарга рэканструкцыі. У перспектыве пост у мікрараёне Білева плануюць павялічыць. На сегодняшний день отремонтированы и отданы нам в эксплуатацию 2 бокса. Впоследствии будет еще до конца следующего года, мы так планируем, будет отдано еще 7 боксов, и в целом будет 9 боксов, где будет располагаться наша пожарно-аварийно-спасательная техника. Новый пажарна-аварыйна-ратавальны пост будзе абслугоўваць не толькі мікрараёны Білева і Сакольнікі, задзейнічаюць мясцовых супрацоўнікаў і пры ліквідацыі надзвычайных сітуацый на бліжэйшых вуліцах горада, Маскоўскім праспекце, вуліцах Церашкова і Петрусяброўкі. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Віцебская дзяржаўтаінспекцыя ў партнёрстве з газетай «Віцебскія весці» і неабыякавымі грамадзянамі распачалі праект «Далоў аўтахлам». Мэта такога саюза – ачысціць горад ад машын, якія гадамі стаяць у дварах, перашкаджаюць жыхарам і займаюць і без таго дэфіцытныя парковачныя месцы. Далучыцца да праекта можа любы. Дастаткова сфатаграфаваць неналежнага віда аўто і даслаць на электронны адрес газеты ці размясціць у сацыяльных сетках пад хэштэгам «Далоў аўтахлам». Ідэю актыўна падхапілі гараджане. На барацьбу з аўтахламам выехалі і нашы карэспандэнты. Звычайная стаянка Віцебска са статусам гасцявая. Паркаваць машыны тут безумоўна дазволена, аднак калі аўтамабіль на ёй прапісваецца не выязджаючы некалькі месяцаў, гэта выклікае пытанні супрацоўнікаў ДАІ і віцебскага жрэта. Мы по внешнему виду определяем. Могут быть битые стекла, отсутствие, допустим, зеркал, отсутствие лакокрасочного покрытия, трещины какие-то, отсутствие номеров. Это, скажем так, первый признак. Наличие наклейки техосмотра. Но это не всегда показатель, но тем не менее мы можем обратиться в Белгостехосмотр,
проверить, проходила ли эта машина техосмотр, участвует ли она в дорожном движении. За гэтым аўтамабілем нямецкага аўтапрама сачылі з лета. Сёння настаў яго час X. Але як толькі на паркоўцы з'явіўся эвакуатар, раптам аб'явіўся і ўладальнік. Жанчына ў непаразуменні спрабуе адваяваць свайго жалезнага коня транспарціроўкі на платную стаянку. У выніку знаходзяць кампраміс. Жанчыне выпісалі прадпісанне, аўто павінна быць убрана ў бліжэйшыя дні. Уздыхнулі з палёгкай і мясцовыя жыхары. Дворы забиты, и здесь, когда снегом засыпет, здесь же не развернется. Это же и опасная, и аварийная обстановка. Усяго ж у Віцебску налічваецца каля 6 дзясяткаў пакінутых аўто. Усім уладальнікам высланы папярэджанні, на якія яны павінны адрэагаваць на працягу 30 дзён. Пакуль адрэагіравалі толькі 10% уладальнікаў аўтахламу. А гэта значыць, што астатнія машыны часова знойдуць прытулак на платнай паркоўцы. За транспортировку, эвакуацию транспортного средства убытки возлагаются на собственника автомашины. Ежели водитель не обращается, или там собственник, неважно, то начинается определенная процедура ЖКХ в обращении в доход государства транспортного средства. Признается судом ее безхозяйным и в доход государства. Проект «Далоў аўтахлам» плануе пашырыць сваю геаграфію. Не выключана, што хваля па зачыстцы парковак ад патэнцыяльнага металалому накрые і раённыя цэнтры Віцебшчыны. Віктор Праліш, Дмітрый Котаў і Леонид Табола. Навіны Віцебск. Рыхтуем дастойную змену праваахоўнікаў. Пяцікласнікаў 30-й віцебскай школы пасвяцілі ў навучэнцы прававога класа. Ва ўрачыстай абстаноўцы хлопчыкі і дзяўчынкі паабяцалі з годнасцю несці гэтае ганаровае званне і настойлівай упарта авалодваць ведамі. Свой выбар яны зрабілі самі, асэнсавана і прадумана. Яго адобрылі бацькі і падтрымалі памкненні сваіх дзяцей. Вучняў прававога класа выхоўваюць на лепшых прыкладах служэння айчыне. Я решил поступить в этот класс, потому что там хорошие учителя. Мы ходим в бассейн, на наши строевые подготовки, дополнительные занятия. Я хочу защищать слабых, чтобы был закон, никто никого не обижал, не притеснял. Чтобы все были люди честными, не воровали, ничего не делали плохого. Чтобы было на земле только все хорошее. Правовой класс он не будет развиваться, и мне поставлена задача, чтобы в каждом районе имелся правовой класс. Может не правовой класс, может правовые факультативы, где как на дополнительных занятиях будем давать правовые знания, будем рассказывать о милиции, будем заниматься самообороной без оружия, будем стрелять из пневматики. До рэчы, у 30-й віцебскай школе ўжо другі год працуюць прававыя класы 1-6 і 1-5. Установа цесна супрацоўнічае з органамі правапарадку, у тым ліку з управленнем ДАІ, за што была адзначана падзякай. Наогул, на сённяшні дзень у 6 школ Віцебска заключаны дагаворы з Акадэміяй Міністэрства ўнутраных спраў аб узаемадзеянні. Дыялог з адыходзячым прапанавала мастачка з Ноўгарада Алена Васильева. Яе персанальная выстава адкрылася ў Віцебскім мастацкім музеі. У экспазіцыі 35 работ. Творы напісаныя падчас пленэраў у Расіі і Беларусі. Аўтар працуе ў розных тэхніках выяўленчага мастацтва. Гэта алейны жывапіс, акварэль, гуаш, пастэль, аловак. Рознабаковыя і накірункі творчага пошуку мастачкі. Пейзаж, нацюрморт, партрэт, жанравая кампазіцыя. З асаблівым трапятаннем Алена піша старыя драўляныя будынкі і утульныя правінцыяльныя дворкі і захоўвае на сваіх палотнах пабудовы, якія з цягам часу былі зруйнаваныя. Здесь много Новгородской области, наши пленеры, которые мы выезжаем коллективно с художниками. Есть пленеры, которые сам организовываешь, едешь уже частным образом, где ты устраиваешься и пишешь. Есть плюс на Волге, куда я ездила уже неоднократно, и в том числе на международный пленер. Очень нравится и старая архитектура, деревянная, то есть жилые дома. Иногда приезжаешь на следующий год, а этого дома уже нет, поэтому отсюда название выставки «Диалог с уходящими в вечность». То есть хочется сохранить в своей памяти, в памяти на холсте, например, что например, мостика этого уже нету, подвесного, который я писала. Работы Алены Васильевой знаходзяцца ў музейных і прыватных фондах у Расіі і за мяжой. Заўсёды Вольга зайздросціў мастакам. Убачыць прыгожае і захаваць яго для нашчадку дадзена далёка не кожнаму.
Як і не кожнаму дадзена стаць прафесійным спартсменам і праслаўляць сваю краіну на сусветных і еўрапейскіх спаборніцтвах. Спорыт на тэму перавяла, але намёк зразумеў. Зараз прыйшоў час расказаць аб спартыўных падзеях наступнага тыдня. Апошнія гады у меня ёсць уражанне, што календары нацыянальных розыгрышаў складваюцца не для каманд і шырокай арміі балельшчыкаў. Каманды шчыльна выступаюць на працягу некалькіх месяцаў, а потым наступаюць велізарныя паўзы. Такім чынам, на наступным тыдні мы не ўбачым спаборніцтваў хакеістаў, баскетбалістаў і валейбалістаў, а таму звернем увагу на іншыя віды спорту. На пачатку да міжнародных спаборніцтваў з 11 па 15 снежня на Кіпры будзе ладзіцца чэмпіянат свету па самба сярод кадэтаў. У складзе зборнай Беларусі гонар Віцебскай вобласці будуць абараняць 3 спартсмены. Сярод тых, хто прайшоў праз жорсткі ўнутраны адбор і шматлікія міжнародныя старты, Крысціна Сакалова, Сняжана Чарапанова і Ілля Скалепаў. Пажадаем поспеху нашым землякам. А зараз звернемся да рэспубліканскіх спаборніцтваў. 11-13 снежня ў Мінску пройдзе чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па фігурным катанні. У адрозненне ад шорт-трэка, дзе амаль 90% зборнай гэта прадстаўнікі Прыдзівінскага краю, пакуль гэты від спорту не наш канёк. Тым не менш, мясцовая федэрацыя дэлегуе на чэмпіянат аднаго спартсмена. У мужчынскім адзіночным катанні выступіць Павел Буявец. Падтрымка яму таксама неабходна. А зараз да мясцовых стартаў. На працягу тыдня ў абласным цэнтры будзе ладзіцца чэмпіянат горада па настольным тэнісе. Майстры малой ракеткі разыграюць пальму першынства сярод мужчын і жанчын, а таксама юнакоў і дзяўчын. Спаборніцтвы будуць ладзіцца ў спартыўнай зале 17-й сярэдняй школы. Таксама на гэтым тыдні стане вядомы і ўладальнік валейбольнага кубка горада. Гэты турнір заўсёды збірае шмат каманд і яго адрознівае высокі ўзровень канкурэнцыі. І на гэтым, Ольга, мы не спыняемся. Тэму спаборніцтваў яшчэ працягнем. Спаборніцтвы бываюць розныя, у тым ліку і песенныя, і сачыць за імі гледачы будуць з падвоенай цікавасцю, бо звязаныя яны з міжнародным фестывалем мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Рэгіянальны адборачны тур на ўдзел у конкурсах выканаўцаў на фестывале мастацтва ў Славянскі базар прайшоў у Віцебску. Заяўкі на ўдзел у прэстыжным песенным спаборніцтве падалі больш за 40 чалавек. Адборачныя туры ўжо прайшлі ў Гродні, Гомелі і Мінску. Хто будзе прадстаўляць Віцебскую вобласць, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Витебский регион выбирая голос для славянского базару. У центры культуры шумно и гаманліва. Дети репетируют, а бацькі дапрацоўваюць іх сцэнічны вобраз, хвалююцца и спадзяюцца на фортуну. Трэцякласніца Александра Далецкая з Браслава, удзельніца адборачнага этапу дзіцячага конкурсу. Дзяўчынка 3 гады займаецца вакалам. І хаця ёй усяго 9 год, з выбарам прафесіі ўжо вызначылася і спадзяецца трапіць на галоўную сцэнічную пляцоўку славянскага базару. Солнце усмехается, промнями кидается, с волнышками чистыми танчит над землей. Я люблю петь, я хочу вырасти певицей. Я готовилась в музыкальной школе с учительницей по имени Дарья Евгеньевна. Она меня учила, как правильно петь, брать дыхание. Сёлета заявки на удзел у конкурсе подали больше за 40 пачынаючых артыстаў. Пераважная большасць удзельнікаў прадстаўніцы прыгожага полу. Марына Зуева з Новополацка займаецца вакалам з 11 год. Будучы медык, дзяўчына вучыцца ў Полацкім медыцынскім каледжы, хварэе эстрадай. Я буду петь «Реченьку» и также колыбельную у Полины Гагариной. То есть я ее пою уже давно, она мне знакома, поэтому решила взять ее на конкурс. Она больше раскрывает мои вокальные данные, и поэтому буду петь ее. 10 лепшых галасоў па 5 дарослых і дзіцячых узроставых катэгорый прадставіць Віцебскую вобласць на рэспубліканскім этапе. Рэгіянальны адборачны тур конкурсу ладзіцца ў 3-й раз. Асаблівасць сёлетняга разам з кампетэнтным журы працуе творчая група. У складзе экспертаў паўночнага рэгіёну прадстаўнік Міністэрства культуры Беларусі, народны артыст краіны Васіль Раінчык і спявачка Вікторыя Алешка. Крытэрыі да канкурсантаў даволі жорсткія. Звяртаць увагу будуць не толькі на вакальныя дадзеныя. Обращать жюри будет внимание на разные аспекты. Это, безусловно, на сценический образ, это на музыкальное произведение, на то органичное сочетание, которое будет демонстрировать конкурсанты. Мы всегда приоритет отдаем
участникам, которые проходят отборочные туры, потому что количество заявок достаточно большое поступает, как от частных лиц, продюсерских центров, но в то же время с каждым годом количество отборочных туров, проходящих в разных странах мира, увеличивается. Спадзяемся, што менавіта ўдзельнікі з Віцебскай вобласці прадставяць Беларусь на міжнародным конкурсе «Славянскі базар». Даты правядзення 26-го міжнароднага фестывалю мастацтваў пакуль трымаюць у сакрэце. Зараз працуюць над канцэпцыяй фестывалю. А вось першыя квіткі на мерапрыемствы форуму паступяць у продаж ужо ў канцы студзеня. Настасья Броўка, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Пра тое, хто пройдзе рэгіянальны адбор і далей пазмагаецца за права прадстаўляць нашу краіну на конкурсах міжнароднага фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску, мы абавязкова раскажам. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся роўна праз тыдзень. Добрых вам навін, а прагноз надвор'я прадстаўляе газета «Віцебічы». Скоро праздник. Как отметить? Что одеть? Что приготовить? Что подарить? Все ответы в любимой газете «Витбичи». Подпишитесь сегодня.